Беларусам забаранілі казаць «Жыве Беларусь», на нафтане затрыманні, а ў рускіх раздзяўбайства і хаос. Добры вечар, гэта навіны нашай Нівы і галоўныя падзеі 10 лістапада. У Беларусі забаранілі казаць «Жыве Беларусь». Міністэрства ўнутраных спраў унесла ў спіс нацысцкай сімволікі лозунг «Жыве Беларусь» і адказ «Жыве». МУС называе вокліч калабарацыяністкім. Па словах сілавікоў, фраза «Жыве Беларусь» з'яўляецца сімвалам 13-га беларускага паліцэйскага батальёна пры СД і 30-й грэнадзёрскай дывізіі Waffen-СС. Адпаведна, вокліч прыроўніваецца да нацысцкага партыйнага прывітання «Хайль Гітлер». Праўда, ёсць нюанс. Пералік нацысцкай сімволікі і атрыбутыкі складаецца з 52 пунктаў. Сярод іх вокліч «Жыве Беларусь», які, цытата, суправаджаўся ўзняццем правай рукі з выпрастанай далонню і адказ «Жыве». Ці лічыцца вокліч «Жыве Беларусь» без жэставага суправаджэння нацысцкім, не гаворыцца. Варта памятаць, што гэтыя два словы «Жыве Беларусь» не маюць ніякага дачынення да нацызму. Аўтар выразу – класік беларускай літаратуры Янка Купала. Словы «Жыве Беларусь» паходзяць з ягонага верша, напісанага на пачатку 20-га стагоддзя. Тады як папулярнасці радкам даў Уладзімір Самойла. Крытык абраў гэтыя словы эпіграфам да артыкула пра зборнік Купалы «Жалейка». Надалей выслоўе «Няхай жыве вольная Беларусь» стала лозунгам першага усебеларускага з'езду, самага прадстаўнічага народнага органу тых часоў. Надалей вокліч выкарыстоўваўся дыаспарай у межваенныя часы, фігураваў у савецкім друку, выкарыстоўваўся ў антыфашысцкіх лістоўках, з'яўляўся ў вершах выбітных паэтаў кшталту Пімена Панчанкі. У часы незалежнай Беларусі 90-х лозунг ужываўся актыўна і афіцыйна. Напрыклад, у 94-м ужо пад прэзідэнцтвам Лукашэнкі «Жыве Беларусь» на канцэрце да Дня незалежнасці гукалі айчынныя музыкі. Канцэрт ішоў у эфіры дзяржаўнага тэлебачання, а выступалі ў ім, напрыклад, Аляксандр Саладуха і Інна Афанасьева. Жыве Беларусь! Таксама ў 90-е гады песня пад назвай «Жыве Беларусь» на словы Леаніда Пранчака была кандыдатам на дзяржаўны гімн. А ў 95-м годзе, калі паэт Рыгор Барадулін казаў «Жыве Беларусь» са сцэны Купалаўска, гэтаму апладыраваў і сам Лукашенка. Жыве Беларусь! Як антыдзяржаўны лозунг «Жыве Беларусь» пачаў разглядацца сярэдзіны 2000-х. Але і тады адназначнага стаўлення да воклічу не назіралася. Пасля таго, як у 2007-м Анжэліка Агурбаш выгукнула са сцэны «Жыве Беларусь», абараняць яе ўзялася галоўная дзяржаўная газета краіны «Советская Белоруссия». За Беларусь, «Жыве Беларусь» альбо «Квітней Беларусь» па сутнасці адно і тое ж, толькі разнымі словамі. Няўжо жадаць росквіту краіне, сцвярджаць, што яна жыве, не памірае, не гіне, божа барані, нешта ненармальнае ці яшчэ не хапала выключнае права нейкіх партый. Тым не менш, улады ўсё часцей ставілі знак роўнасці між лозунгам і нейкай экстрэмісцкай дзейнасцю, за што з 2010-х і цягам наступнага дзесяцігоддзя за яго выкарыстанне людзей прыцягвалі да адказнасці, а то і кідалі за краты. Пасля пратэстаў 2020 года улады перасталі саромецца і пачалі забараняць усё, што на іх думку можа аб'ядноўваць беларусаў, нязгодных з палітыкай Лукашэнкі. За налепкі з пагоняй ці бел-чырвона-белы сцяг людзей затрымліваюць, штрафуюць і адпраўляюць на суткі. Цяпер дабраліся і да словаў. Зразумела, што «Жыве Беларусь» ніякі не нацысцкі лозунг, як бы ўлады не намагаліся даказаць зваротнае. Вокліч забаранілі толькі таму, што з 2020 года і па сённяшні дзень гэтыя два словы аб'ядноўваюць сотні тысяч беларусаў, якія прагнуць свабоды сваёй краіне. Але Беларусь будзе жыць і будзе жыць вечна. Украінскія войскі працягваюць наступаць на Мікалаеўшчыне і Херсоншчыне. За суткі яны ўзялі пад кантроль 12 населеных пунктаў і 264 квадратных кіламетры тэрыторый. Пра гэта паведаміў галоўнакамандуючы УСУ Валерый Залужны. Вызвалілі і Снегіроўку, апошні буйны населены пункт Мікалаеўскай вобласці, які кантралявалі рускія. Вось так сустракалі украінскіх салдат мясцовыя жыхары, якія 8 месяцаў пражылі пад расійскай акупацыяй. Слава Україні! Героям слава!
Учора стала вядома, што расійскія войскі сыходзяць з Херсона на левы бераг Дняпра. Пра гэта афіцыйна заявілі камандуючы расійскімі войскамі Суравікін і міністр абароны Шайгу. А прэс-сакратарка расійскага МЗС Захарова, якая раней крычала пра украінскіх нацыстаў, раптам нагадала, што Расія адкрытая да перамоваў. Але афіцыйны Кіеў пакуль успрымае гэта стрымана. Па-першае, Украіна не выключае, што дзеянні Расіі будуць адрознівацца ад словаў, як бывала ўжо не раз. Таму радавацца вяртанню Херсона прапануюць толькі тады, калі ў горад увойдуць украінскія салдаты. Па-другое, украінцы падкрэсліваюць, перамовы магчымыя, але толькі на іх умовах. Міхаіл Падаляк, дарадца офіса Зеленскага, растлумачыў выданню «Медуза». Расіі зараз крытычна патрэбная паўза. Перапынак, каб правесці перагрупіроўку войскаў, падвучыць мабілізаваных і папоўніць рэзервы. Таму адступленне з Херсона – гэта не клопат расійскага камандавання пра жыцці салдат, а вымушаны крок. І гэты крок расейцаў прымусілі зрабіць украінскія вайскоўцы. Па словах Падаляка, Кіеў таксама гатовы да перамоваў з Масквой, але толькі тады, калі Расія выведзе свае войскі за межы Украіны. Падаляк падкрэслівае, маюцца на ўвазе межы 1991 года, то бок спачатку сыход рускіх з Донбаса, Луганска і нават Крыма і толькі пасля перамовы. Зразумела, што на такое Пуцін не пойдзе, прынамсі зараз дакладна не. У рускіх раздзяўбайства і хаос. Беларускія афіцэры расказалі нашай Ніве, як праходзіць баявое зладжванне з рускімі. Цяпер праводзяцца сумесныя трэніроўкі вайскоўцаў Беларусі і Расіі. Беларускія матастрэлкі адпрацоўваюць зладжванне разам з расійскімі танкістамі на палігоне пад Ніжнім Новгарадам. Неўзабаве такія трэніровачныя цэнтры будуць створаныя і ў Беларусі. Дзейныя афіцэры беларускай арміі расказалі нашай Ніве, што гэта азначае і як успрымаецца ў войску. Нашыя суразмоўцы бачаць пераважна мінусы. Так, адзначаецца, што адбудзецца пераарыентацыя праграм вайсковага навучання на расійскі падыход. Таксама паведамляецца пра раздзяўбайства рускай арміі. Мы дзейнічаем па пісаных інструкцыях, а ў іх вечнае абы-што і форс-мажоры, кажа адзін з афіцэраў. Падрабязнасці ў нашым артыкуле. Чытайце па спасылцы пад відэа. Беларусь пакідае шведскі ўладальнік дыягнастычнай сеткі Сінева. Новымі ўладальнікамі бізнесу стануць рускія. Сінева – гэта лабараторыя і каля 60 пунктаў здачы аналізаў у 25 гарадах краіны. Першы дыягнастычны цэнтр адкрыўся ў сталіцы яшчэ ў 2009 годзе. Зараз жа ў беларускай кампаніі працуюць больш за 5000 чалавек. Нагадаем, што ўладальнікам сеткі і брэнда з'яўляецца шведскі холдынг Медикавар, якому належаць медцэнтры і лабараторыі ў Грузіі, Малдовіі, Сербіі, Балгарыі, а таксама шэрагу краін Еўрасаюза. Медикавар ацэньвае беларускія актывы ў 14,5 мільёнаў еўра. У мінулым годзе выручка холдынга ў краіне склала амаль 22 мільёны еўра. За 9 месяцаў гэтага года крышку больш за 15 мільёнаў. Як стала вядома нашай Ніве, новымі уласнікамі сеткі стануць рускія. Кампанія Helix мае карані ў Санкт-Петербургу. Яе бізнес пайшоў у рост пасля пачатку пандэміі і сёлета актыўна пашыраецца ў Расіі. СМІ паведамлялі аб 147 новых лабараторных цэнтрах толькі за 9 месяцаў бягучага года. Цяпер выглядае, што да актываў у Ошкарале, Ханты-Мансійску і іншых дададуцца і лабараторыі ў беларускіх гарадах. Меркаваная сума угоды каля 10 мільёнаў даляраў. Затрыманні на нафтане. Па двух кіраўнікоў прыйшлі прама на працы. Мяркуецца, што начальнік управлення вытворча-тэхнічнай камплектацыі Мікалай Сакалоў і намеснік галоўнага механіка па мадэрнізацыі і рамонтах Сяргей Барох былі ўцягнены ў карупцыйныя схемы. Будаванне ўстаноўкі запаволенага каксавання пад іх наглядам расцягнулася аж на 6 гадоў і суправаджалася мноствам пазаштатных сітуацый. Напрыклад, у верасні мінулага года на аб'екце ўзнік пажар, калі пры запуску ўстаноўкі адбыўся выхад дызельнага паліва і яго ўзгаранне. Дэпутаты прынялі закон аб амністыі. Адпаведна з ім па розных артыкулах вызваліцца крыху больш за 4500 чалавек. Акрамя таго, на год скараціцца тэрмін амаль 4000 зняволеных. Але палітычных вязняў амністыя не закране. Усе найбольш распаўсюджаныя пратэсныя артыкулы ў праект закона не ўключаны. Раней генпракурор Швед выказваўся пра асобаў, якія здзейснілі злачынствы экстрэмісцкай накіраванасці, а такімі лічаць амаль усіх палітычных. Такія асобы, запэўніваў Швед, уяўляюць вялікую небяспеку для навакольных,
Бо па яго словах яны замахваюцца на асновы канстытуцыйнага ладу і нармальнае жыццё грамадства. На самай справе, калі гэта спатрэбіцца персанальна Лукашэнку, палітвязняў пачнуць выпускаць і без усякай амністыі. Як толькі ён будзе гатовы да наладжвання адносін з захадам, пачнецца і гандаль палітвязнямі. У Беларусі трэці раз за год паднімуць пенсіі. Плануецца, што прырост будзе мінімальным на 5-6%. То бок, калі ваша пенсія 400 рублёў, яе павялічаць на 20. Цягам года павышэнне пенсіі ў краіне адбывалася двойчы – 1 сакавіка і 1 жніўня. Спачатку на 6%, пасля яшчэ на 10%. Цяпер вось яшчэ на 5%. Тады як гадавы рост цэн у верасні ацэньвалі недзе ў 17%. Беларус сыграў Ельцына. Адразу два беларусы з'явіліся ў топавым серыяле сэрвіса Netflix. Размова пра шоу «Карона», прысвечаная праўленню брытанскай каралевы Лізаветы II. У 6 з 10 эпізодаў новага сезона можна пабачыць Анатолія Кацянёва і Міцю Савелава. Кацянёў выканаў ролю Барыса Ельцына і зняўся ў сцэны, што дэманструюць візіт расійскага прэзідэнта ў Брытанію ў 1992 годзе. Савелаў жа пераўвасобіўся ў перакладчыка Ельцына. Нагадаем, што Кацянёў часты госць у серыялах, праўда, расійскай вытворчасці. А вось Савелаў упершыню зняўся ў кіно. Дагэтуль былы дырэктар Change.org па ўсходняй Еўропе і Цэнтральнай Азіі спрабаваў сябе на ўласным праекце Change Life і ўдзельнічаў у спектаклі «Сабакі Еўропы» беларускага вольнага тэатра. Культавая згушчонка з глыбокага атрымала новы смак. Ужо ў бліжэйшы час ласухі змогуць пакаштаваць смаколік з какосам. Набыць навінку ў тубе аб'ёмам 160 грам можна будзе праз фірмовую сетку прадпрыемства. Пасля чаго, напэўна, спрадвечная беларуская спрэчка, якая згушчонка больш смачная, глыбокская ці рагачоўская, выйдзе на новы віток. Стала вядома, калі ў Беларусі пойдзе снег. Зіма завітае ўжо на наступным тыдні. Тэмпература паветра ўначы пачне зніжацца ўжо з аўторка 15 лістапада. У выходныя слупок тэрмометра апусціцца да -6 і пойдзе снег. Таму не забывайцеся на цёплыя рэчы. Гэта ўсё на сёння. Стаўце лайк пад відэа, падпісвайцеся на канал, выказвайцеся ў каментарах. Чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву, любіце Беларусь. Да заўтра!